Новыя музычныя інструменты атрымала ў падарунак дзіцячая школа мастацтваў. Намеснік міністра культуры Сергей Шарамецьеў асабіста наведаў школу, ацаніў якасць інструментаў і пагутарыў з дзецьмі і выкладчыкамі. Адзначым, што ў рамках дзяржаўнай праграмы «Культура Беларусі» за кошт рэспубліканскага бюджэту ў Шклоўскі раён было вылучана 7 інструментаў піяніна, што стала вельмі прыемнай нечаканасцю для кіраўніцтва і навучэнцаў установы адукацыі. По решению главы государства в рамках реализации программы «Культура Беларуси» была создана подпрограмма, которая и направлена на оснащение всей Беларуси музыкальными инструментами. Причем мы говорим о разных музыкальных инструментах: и пианино, и домбра, и цимбалы, и так далее. Ну, что очень ценно, что эта программа, либо, скажем, этот толчок позволил нам полностью возобновить производство музыкальных инструментов. То, что было утрачено в советское время, да, мы сегодня пытаемся быстрыми шагами достичь. И это очень важно, потому что мы закупаем много инструментов. Это большой ресурс. Мы нуждаемся в качественных инструментах. И, конечно, благодаря президенту, конечно, мы имеем целевое назначение этой программы. И это очень хорошо. 2 з 7 музычных інструментаў накіраваны ў філіял дзіцячай школы мастацтваў у аграгарадок Александрыя.